Міністэрства аховы здароўя апублікавала статыстыку, колькі дзяцей нарадзілася ў Беларусі 3 ліпеня. Паводле ведомства, у афіцыйны дзень незалежнасці на свет з'явіліся 116 немаўлят, 59 хлопчыкаў і 57 дзяўчынак. Лідерам па колькасці нованароджаных стаў Менск, 37 малых. Прычым першае немаўля ў 6-м сталічным радзільным доме прынялі ў першую хвіліну 3 ліпеня. Далей на працягу першых 3 гадзін ночы першых нованароджаных па чарзе сустрэлі ў вобласцях, пачынаючы з Берасцейскай. Пазней за ўсіх першае святочнае дзіця прынялі медыкі на Віцебшчыне пасля 12-й. Днямі выданне «Наша Ніва» пісала, што беларускія радзільныя дамы спаборнічалі ў тым, дзе з'явіцца на свет больш дзяцей у дзяржаўнае свята. Прынамсі, кіраўніцтва адной з медустановаў паставіла задачу працаўнікам, цытата, «пастарацца, каб вынікі былі прыгожыя». За адзін дзень у Беларусі адбыліся 2 пажары ў інтэрнатах. У Менску на вуліцы Броўкі ў гэткім будынку ў адным з пакояў загарэліся пасцельныя рэчы. Пасля таго, як спрацавала сістэма апавяшчэння, адміністрацыя эвакуявала 15 асобаў. Абышлося без пацярпелых. Узгаранне ліквідавалі ратавальнікі. На месцы працавала 7 адзінак тэхнікі. Яшчэ адзін пажар адбыўся ў інтэрнаце ў аграгарадку Ула Бешанковіцкага раёну. Калі падраздзяленне МНС прыбылі на месца, з вакна пакоя на другім паверсе шматпавярховіку ішоў дым. Жыхары самастойна пакінулі будынак, ніхто не пацярпеў. Для ліквідацыі пажару спатрэбіліся 4 адзінкі тэхнікі. Прычыны абодвух узгаранняў цяпер высвятляюць адмыслоўцы. У Беларусі агучылі вынікі радыяцыйнага моніторынгу прадуктаў харчавання і лясных рэсурсаў. Паводле звестак Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, за ўвесь час назіранняў выпадкаў трапляння ў гандлёвыя сеткі забруджанай сельгаспрадукцыі не зафіксавана. Пры гэтым у лясах сітуацыя іншая. Лішкі цэзію 137 па-ранейшаму рэгулярна выяўляюць у ягадах і грыбах. Кантроль за радыяцыйнай абстаноўкай у краіне вядуць больш за 500 лабараторыяў і пастоў, а тавары з патэнцыйна небяспечных зонаў даследуюць у 3 этапы, піша дзяржаўная кампанія «Белта» са спасылкаю на кіраўніка МНС Вадзіма Сіняўскага. Разам з тым, падчас штогадовых праверак спецыялісты фіксуюць перавышэнне дапушчальных узроўняў радыяцыі, больш як у 20% пробаў дзікарослых ягадаў і ў 40% пробаў грыбоў. У МНС дадаюць, што агульны радыяцыйны фон у пацярпелых ад чарнобыльскай аварыі рэгіёнах паступова зніжаецца з прычыны прыроднага распаду радыенуклідаў. Віцебск працягвае рыхтавацца да славянскага базару, які пачнецца 14 ліпеня. Сёлета фестываль юбілейны, 35-й. Арганізатары сцвярджаюць, што ён будзе самы маштабны за ўсю гісторыю. Таксама гледачоў абяцаюць здзівіць тэхналагічна. У тым ліку экранам на даху, сучасным асвятленнем і складанай сцэнічнай механікай. Сапраўднае тэхналагічнае шоу анансаваў у інтэрв'ю праўладнаму ютуб-каналу «Даст подкаст» дырэктар славянскага базару Глеб Лапіцкі. У размове ён выказаўся і наконт квіткоў на імпрэзы форума. Лапіцкі заявіў, што купляць іх нікога не прымушае, але прызнаў, продажы ідуць праз прафкамы, прадпрыемствы і турфірмы. Асабліва масавая рэалізацыя ратуе тыя канцэрты, якія не так цікавыя гледачам, як адкрыццё ці закрыццё. Эканоміку фестывалю дырэктар назваў, цытата, асаблівай, аднак прамога пацверджання прыбытковасці не прагучала. Мы создаем контент для того, чтобы зарабатывали все. Давайте представим так. Вот 415 тысяч человек приехало бы в Витебск на неделю, если бы не было славянского базара. Нет. Так. Если 415 тысяч человек приехало, ну, на праздник, да, приехало, то значит, они потратили деньги. Конечно. То есть они потратили деньги не только на билеты, потому что на билеты потратило там порядка 80-100 тысяч человек. Они потратили, вот даже если они по 10 рублей потратили, городу это хорошо. Па-сапраўднаму галодныя гульні ў Менску. У сталічным спа-комплексе «Спа Рыўера» працэдура араматэрапія хлебам абярнулася ажыятажам. Паводле задумы, пах свежай выпечкі меўся заспакойваць наведнікаў і дарыць адчуванне бяспекі. Аднак карыстальнікі соцсетак заўважылі, што медытатыўны рытуал ператварыўся ў гонку за бясплатным пачастункам. Хлеб паводле старадаўніх шляхецкіх рэцэптаў выпекаюць раз на дзень. На практыцы ж кліенты скардзяцца
скоціцца на натоўп, які расхоплівае выпечку за лічаныя секунды і з'ядае яе на шезлонгах каля басейна. Адміністрацыя нават выставіла папярэджанне, што пачастунак не гарантуецца кожнаму госцю. Пры гэтым пазбегнуць мітусні проста. Аналагічны бохан можна набыць у рэстаране на верхнім паверсе комплексу. У гомельскім парку мінакі заўважылі векавыя дрэвы, апавітыя медычнымі трубкамі і рэзервуарамі для кропельніц. Але, як выявілася, гэта не чысці перформанс альбо жарт. Гэта метад сталавых ін'екцыяў, які выкарыстоўваюць эколагі і дэндрологі. Лекі вітаміны ўводзяць проста пад кару, дзякуючы чаму прэпарат адразу разносіцца сокамі па ўсім ствале і кроне. Для Гомля гэта стала вымушанай мерай аховы паркавых гігантаў ад засухі і насякомых шкоднікаў. У мікрараёне Зялёны Луг, што ў Менску, бачылі папугая. Экзатычная птушка хадзіла па агароджы сляпянскай воднай сістэмы. Відавочцы знялі відэа з незвычайным прадстаўніком сталічнай фауны і апублікавалі ў трэц. Яно хутка пачало набіраць папулярнасць, а ў каментарах аўтары напісалі, што птушку шукаюць гаспадары ўжо некалькі дзён. Гісторыю заўважыла выданне «Менская праўда». Самка сінялобага амазона па мянушцы Сцеша знікла яшчэ на пачатку ліпеня. Паводле гаспадароў, яна выпадкова вылетела з клеткі, калі яе вынеслі на вуліцу. Учора Сцешу заўважылі на набережнай у сталіцы. Верагодна, птушка пераадолела каля 30 кіламетраў. Менавіта такая адлегласць ад ейнай роднай вёскі Манчакі да сталіцы. Пасля публікацыі ў соцсетках на месца хутка прыехалі людзі, гатовыя дапамагчы. Але Сцеша зноў паляцела. Паводле гаспадыні, папугай умее размаўляць, адгукаецца на слова «прывітанне», любіць сыр і бананы. Калі вы заўважылі экзатычную птушку, паведаміце па нумары тэлефона, які цяпер бачыце на экране. Гаспадары папугая паабяцалі ўзнагароду за знаходку. Гістарычная спёка ў Беларусі завяршылася, прынамсі так прагназуюць сіноптыкі. Паводле Белгідрамета, бліжэйшымі днямі беларусам варта не забываць парасоны. Гэтак сёння па большай частцы тэрыторыі чакаюцца кароткатэрміновыя дажджы, месцамі навальніцы. Паветра прагрэецца ад 18 да плюс 24 градусаў. Паводле Белгідрамета, надвор'е ў краіне на пачатку тыдня будуць вызначаць атмасферныя франты і прахалодныя паветраныя масы з паўночнага захаду. У панядзелак і аўторак пройдуць дажджы, магчымыя навальніцы і парывісты вецер, крыху пахаладае. І ў канцы выдання зноў пра Дзень незалежнасці. Толькі ў ЗША у краіне маштабна адзначылі 250-ю гадавіну абвяшчэння незалежнасці. Святочныя імпрэзы, нягледзячы на анамальную спёку, прайшлі не толькі ў Вашынгтоне. Гэтак у Нью-Йорку прадставілі парад марской тэхнікі і авіяшоу, а ўвечары неба размалявалі залпы салютаў без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровым выданні нядзельнай студыі Белсат о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.